сонце садилось, і усе куры были уже наседали. Одна з них, белая коротконожка, куриця ва ўсіх адносінах, прыстойная і паважаная, якая спраўна несла яек столькі, колькі трэба. Севши зручней, пачала перед сном чиститься и расправлять дзюбую перья. И вось одна маленькая пярынка вылетела и упала на дол. «Бач, як поляцела!» – сказала курица. «Але нічога, чым лепш я прибираюся, тым болей прыгажэю». Гэта яна сказала просто так, жартом. Курица увогуле была вясёлая по характару. Неўзабаве яна заснула. У куратніку было цёмна. Усе куры сядзелі поплеч. І тая, што сядзела збоку з гэтай прыстойнай курыцы, не спала яшчэ. Яна не тое, каб наўмысна падслухоўвала суседчаныя шэпты, але ўсё ж крыху чула іх. І вось яна не вытрымала і прашаптала другой сваёй суседцы. «Чула? Я не хочу называть імён, але тут ёсць курыца, якая гатова вырваць на сябе ўсё пер'е, каб толькі быць прыгажэйшай». Якраз над курамі у гняздзе сядзела сава з мужам і дзеткамі. Совы маюць востры слых, і яны пачулі ўсё, пра што тут гаварылі. Ах, просто вушы вянуць. Одна курыца до таго дайшла, што пачала вырываць на сябе пер'е. Трэба будзе расказаць пра гэта нашай суседцы. Яна такая милая асоба, і савіха поляцела да суседкі. Угу, угу, загукалі пасля абедзве савы над недалёкай голубятней. Вы чулі, одна курыца выскубла на сябе ўсё пер'е дзеля пеўня. Яна замерзне насмерць, калі ўжо не акачанела. Угу! Вур, дзе? Заваркаталі глупы. На суседняй сядзібе. Гэта амаль на маіх вачах было. Проста непрыстойна і гаварыць пра гэта. Але ўсё тут шчырая праўда. Верым, сказалі глупы і заваркаталі курам, якія сядзелі знізу. Одна курыца, кажуць, нават дзве курыцы, выскубля на сябе ўсё пер'е дзеля пеўня. Небяспечная задума, можа ж прастудзіцца і памерці. Ды яны памерлі ўжо. Кукарыку заспяваў певень, узлятаючы на плот. Прачніцеся, 3 курыцы загінулі ад няшчаснага кахання да пеўня. Яны выскублі на сябе ўсё пер'е. Такая вось непрыстойная гісторыя. Не хачу маўчаць пра яе. Няхай разыдзецца па ўсім свеце. І гісторыя панеслася з двара ў двор, з куратніка ў куратнік, і нарэшце дайшла да таго месца, адкуль і пачалася. 5 курыц, гаварылі тут, выскублі на сябе ўсё пер'е, каб паглядзець, хто з іх болей схуднеў ад любові да пеўня. Пасля яны задзяўблі адна адну насмерць, на сорам і ганьбу сяму свайму роду. Курыца, якая згубіла адну пярынку, нават не ўведала, што гэта гісторыя пачалася з яе. І як курыца ва ўсіх адносінах паважаная, сказала: «Пра такія рэчы нельга маўчаць, і я, са свайго боку, зроблю ўсё, каб гэта
нічога. І ў газетах сапраўды змясцілі ўсю гісторыю. І гэта шчырая праўда. Адной маленькай пярынцы зусім не цяжка пераўтварыцца ажно ў 5 курыц.